Гэта толькі на першы погляд здаецца, што старажытныя гульні зусім простыя. На справе, каб прыняць у іх удзела, тым больш перамагчы, неабходна быць як мінімум спрытным. Яшчэ стагоддзя таму такія забаўкі ў вёсцы Валаўск Ельскага района былі распаўсюджанымі. Сёння іх спрабуюць адрадзіць члены народнага фальклорнага калектыву Валошкі, як дарэчы песні і абрады сваіх продкаў. Калядныя абрады, абрад саракі. Гукание весны, великодный обрад мы сделали, сделали юрьевский обрад, сделали покровский обрад. У нас стало уже зажинки, дожинки, праздник первый образный, все обрады. Валаўскі дом культуры вось уже колькі гадоў як цэнтр народных традыцый. Перайменаванне не дані на модзе, а жаданне на справе падкрэсліць. У гэтым аграгарадку вывучэннем і адраджэннем мясцовай культуры займаюцца дасканала. Нават этнаграфічны музей стварылі з калекцыі прадметаў дамашняга побыту і старажытных узораў вышыванкі. Цяпер сюды прыводзяць школьнікаў, каб расказаць ім аб малой радзіме, а на рождство яшчэ і песні продкаў нагадаюць. Валошкі калектыў дарослы, але ўдзел у ім мясцовай моладзі вітаецца. Яны ў роднай вёсцы выступаюць і на гастролі з калектывам выязджаюць. У гэтым годзе фальклорнаму ансамблю споўніцца 65 гадоў. І пакуль казаць аб спыненні яго выступленняў яўна не прыходзіцца. Здесь люди поют, танцуют, дарят счастье людям. Это мне очень сильно нравится, поэтому я тоже получаю от этого удовольствие, и мне кажется, что именно здесь я нашла свой настоящий талант. Олег Сентюров, Максим Савин, Яўген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Ельский район.